Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 5 верасня і гэтым разам у праграме вас чакае знаёмства са святочнай афішай да юбілею горада Мінска, вандроўка ў Аўстралію, дзе мясцовыя археолагі знайшлі парэшткі адной з найстарэйшых школ краіны, анонсы лепшых праектаў тэлеканала Беларусь-3 і размова са старшынёй секцыі музыкі Саюза пісьменнікаў Беларусі пра яго стаўленне да сучаснай эстрады і не толькі. І гэта далёка не ўсё. Заставайцеся з намі. Пачнем з галоўнай падзеі гэтага тыдню. 9-10 верасня Мінск рыхтуецца адзначыць сваё 950-годдзе. У гэтыя дні ў беларускай сталіцы адначасова будзе ладзіцца шэраг мерапрыемстваў, прысвечаных юбілею горада. Так, 9 верасня ля палаца спорта апоўдні будзе арганізавана святочная канцэртная праграма з удзелам творчых калектываў і майстроў мастацтва. Увечары адбудзецца выступленне прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь, дзе прагучаць творы беларускіх кампазітараў, класікаў усіх эпох і стыляў, сучасныя сімфанічныя творы, а таксама эстрадныя кампазіцыі. Тут жа разгорнецца і святочная ярмарка і міжнародны турнір па сілавым экстрыме Мінск Open Cup 2017. Вядома, гэта далёка не адзінае святочнае мерапрыемства, прысвечанае юбілею сталіцы. Сачыце за эфірам калейдаскопа. Мы самым падрабязным чынам раскажам пра тое, як Мінск рыхтуецца да 950-годдзя. А пакуль што мы завітаем у Вялікі тэатр Беларусі, дзе зараз ідзе падрыхтоўка да оперы «Травіята». Дарэчы, гэтая пастаноўка адкрые 85-й юбілейны сезон тэатра. Перад тым, як брацца за пастаноўку «Травіяты» ў Вялікім, ён хваляваўся, што існуе больш за 1000 травіят, і ўсё наконт гэтай історыі сказана кропка. Калі ён браўся за оперу «Верді», гэта быў выклік самому сабе, але за некалькі дзён перад прэм'ерай можна ўпэўнена сказаць, што амаль гадавая работа міжнароднай каманды была нездарма, і ўсё атрымалася. Латвійскі рэжысёр Андрэйс Жагарс разумеў, што п'еса актуальная і ёй патрэбны наш час. Современный зритель все-таки требует, который рос на кинематографе, на хорошем театре, повседневно в социальных сетях смотрят разные ролики, они все-таки требуют от сцены очень правдоподобные, сильно выразительные исполнения. Так что мы добиваемся тоже сейчас сделать ярких образов, создать правдивые и эмоциональные взаимоотношения между героями, чтобы зритель мог поверить происходящему на сцене, сопереживать и получать катарсис. Органичность наших дней, современной ситуации, как в кино. Ён узначальваў тэатр латвійскай нацыянальнай оперы і працаваў над праектам «Вялікі балет». У сценах Вялікага працаваць над «Травіятай» з артыстамі Андрэйсу дапамагае рэжысёр-пастаноўшчык Галіна Галкоўская. І разам яны падыходзяць да трагедыі з псіхалагічнага боку, што насамрэч адчувала Віялета, што кіравала жармонам. Але па-за асабістымі ўспрыманнямі оперы для рэжысёра на першым месцам суперажыванне гледачоў, то бок зрабіць так, каб сыходзячы з залы спектакль нікога не адпусціў. Надо очень точно не только понимать смысл текста, надо с ним действовать, с этим текстом. А если артист способен ярко выразить внутреннее состояние, тогда зритель может прочитать от его тела, от интонации, от игры, может, уже не читая текст, перевод, может понять, что происходит с человеком на сцене. 16 верасня ў музеі народнай архітэктуры і побыту пад Мінскам адбудзецца ўжо традыцыйны штогадовы фолк-фестываль «Камяніца». За 9 гадоў правядзення фолк-фест стаў адной з галоўных імпрэз для ўсіх, хто цікавіцца беларускай нацыянальнай культурай, ад старажытных традыцый да сучасных варыяцый, ад музыкі да рамёстваў і танцаў. Акрамя музыкі, падчас фэсту на фестывальнай пляцоўцы публіку чакае традыцыйны кірмаш нацыянальнай культуры. Збяруцца рамеснікі, мастакі і фатографы, а таксама будуць прадстаўленыя тэматычныя гульні і забавы. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. У легендарнай студыі 600 рабочай для праектаў «Добрай раніцы Беларусь» клуб рэдактараў «Галоўны эфір» цяпер вялізная бібліятэка са скарынаўскімі фаліянтамі і вільня з Масквой у полымі. Сучасны экран плошчай у 200 квадратных метраў і прафесійнае абсталяванне тэлепавільёна даюць магчымасць узнавіць любое стагоддзе. Сярэднявечча, 4 серыі па 26 хвілін, у якіх усе асноўныя этапы жыцця першадрукара.
Праваднік паміж эпохай і гледачом вядучы, ролю якога выконвае старшыня белтэлерадыёкампаніі. У гістарычным цыкле ён не проста назіральнік збоку, але і герой у пастановачных сцэнах. Вельмі складана працаваць ноччу. Для мяне складана. Але калі я бачу, што я далёка не адзін тут, працуе і з пэўным натхненнем калектыў, ну тут ужо калі ты ў камандзе, нельга бракаваць і нельга рабіць выгляд, быццам ты там стаміўся, быццам ты тут самы галоўны. Шчыльны графік прамых эфіраў і запісаў у 600-цы не дазволіў працаваць днём. Здымачная група перайшла на начныя змены. Для захавання эпохі мастакі перапрацавалі сотні літаратурных і мастацкіх дакументаў. У выніку на пляцоўцы і томікі з карыны, і друкарскі станок, і адпаведныя касцюмы, нават неабходны грым і штучныя накладки. Есть в фильме соединение как бы современности и прошлого. Наши ребята, мы намеренно их показываем современными ребятами, да, того же Скорыну. Они одеты в джинсы, они одеты в черной майке, они только часть деталей каких-то накидывают. У экранізаваных сярэдневяковых скарынаўскіх падзеях задзейнічаны акцёры сталічных тэатраў. Тут як маладыя выканаўцы, так і заслужаныя народныя артысты. Для масоўкі запрасілі нават студэнтаў Акадэміі мастацтваў. Мастацка-публіцыстычная стужка будзе не адзінай прэм'ерай да 500-годдзя кнігадрукавання. На ўвесь верасень у тэлесетцы «Беларусь-3» спецвыпускі аб дасягненнях і жыцці асветніка. А вось «Скарына. Дзеля Бога і людзей» выйдзе на экраны напрыканцы месяца. Тэма беларускага пісьменства ў верасні заяўлена асноўнай на «Беларусь-3». Так заўтра прапануем вашай увазе дакументальны фільм пра пісьменніка Владзіміра Караткевіча «Быў, ёсць, буду», зняты на кінастудыі «Беларусь-фільм» у 1988 годзе. Стваральнікамі стужкі былі людзі, якія цягам многіх гадоў сябравалі з Владзімірам Сямёнавічам, рэжысёр Юрый Цвяткоў і кампазітар Яўген Глебаў. «Быў, ёсць, буду». Глядзіце заўтра ў 12:20 на «Беларусь-3». Лёс, на жаль, традыцыйны для ўсіх вялікіх мастакоў, якія пасля смерці толькі пачынаюць атрымліваць тую даніну павагі, якая належала ім пры жыцці. У Брэсце ў верасні сустрэнуцца тэатральныя калектывы з розных куткоў свету, каб прадэманстраваць гледачам свае лепшыя пастаноўкі, падзяліцца творчым вопытам і тэндэнцыямі развіцця сучаснага тэатральнага мастацтва на 22-м міжнародным тэатральным фестывалі «Белая вежа». Сёлета ў фэсце прымуць удзел драматычныя, лялечныя, вулічныя, музычныя і пластычныя тэатры з 14 краін свету. Публіка ўбачыць 29 спектакляў ад 29 тэатральных калектываў. Далей прапануем вам здзейсніць відэавандроўку ў Аўстралію, дзе мясцовыя археолагі знайшлі парэшткі адной з найстарэйшых школ краіны. Аўстралійскія археолагі крапатліва, пласт за пластом, здымаюць глебу на тым месцы, дзе стаяла найстарэйшая школа ў краіне. Яе руіны былі выяўлены падчас правядзення праверкі перад пачаткам будаўніцтва ў пасёлку Гугонг. У працэсе раскопак выяўлены некалькі грыфельных алоўкаў і фрагменты грыфельных дошак. Такімі карысталіся ў школах 19 стагоддзя. З паўднёвага боку размяшчаўся даволі просты каменны комін. Археолагі таксама знайшлі нажніцы і маленькі напарстак. Гэта сведчыць пра тое, што ў школе вучылі і рукадзеллю. На думку навукоўцаў, гэта была простая вясковая школа. Дарэчы, першае еўрапейскае паселішча ў Аўстраліі заснаваў у канцы 18 стагоддзя англійскі адмірал Артур Філіп. Так з'явілася брытанская калонія Новы Паўднёвы Уэльс. Пазней каланізацыя распаўсюдзілася па ўсім кантыненце. Ва ўтульнай зале чырвонага касцёла заўтра будуць панаваць мелодыі кахання з класічнага опернага рэпертуару. Папулярныя арыі, дуэты з аперэт, знакамітыя італьянскія песні, старадаўнія рускія рамансы, песні і інструментальная музыка з кінафільмаў прагучаць у выкананні струннага квінтэта «Серенада» пры ўдзеле вядучых салістаў Вялікага тэатра Беларусі, дыпламантаў міжнародных конкурсаў, уладальніцы медаля Францыска Скарыны Тацяны Транцяк і Васіля Мінгалёва. Нагадваем, што цягам верасня тэлеканал «Беларусь-3» будзе запрашаць гледачоў далучацца да святкавання Дня беларускага пісьменства і 500-годдзя кнігадрукавання. Заўтра ў эфіры прапануем да прагляду новы дакументальны цыкл «Запіскі на палях». Гэта 16 серый, кожная з якіх прысвечана аднаму беларускаму пісьменніку.
Чарговы выпуск прысвечаны Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу. Невядомыя старонкі жыцця і тое, што засталося па-за урокамі літаратуры пра драматурга, глядзіце заўтра ў 19:30 на Беларусь-3. Прыродныя дадзеныя не перашкодзілі 23-гадоваму Дуніну Марцінкевічу узяць шлюб з дачкою адваката Юзефай Барановскай. На Беларусі кажуць, калі твой суджаны, то ён добры нават узяты з лужыны. А там было і гарачае пачуццё, і бадай што шекспіраўская гісторыя. У рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра публіку чакае неверагодна захапляльны спектакль «Адвечная песня» пра жыццё нашых продкаў і станаўленне нацыянальнай самасвядомасці. Гэта сучасная беларуская фольк-опера, увасобленая на сцэне рэжысёрам Сергеем Кавальчыкам паводле твора Янкі Купалы. Пастаноўка ўяўляе сабой унікальны сінтэз народных матываў і рок-музыкі, напісанай спецыяльна для спектакля тэатральным кампазітарам Цімурам Каліноўскім. А вось фірмовымі аранжыроўкамі займаліся асабіста Олег Хаменка і гурт «Палац». Напрыканцы праграмы зноў звернемся да тэмы літаратуры. Што хвалюе сучасных паэтаў-песеннікаў? Ці атрымліваецца сёння ў іх у поўнай меры задавальняць патрэбы ў песенным жанры? У размове з Кастусём Цыбульскім даведаемся пра стаўленне да сучаснай эстрады і не толькі. Дзень добры, Константин Петрович. Верасень на тэлеканале «Беларусь-3» аб'яўлены месяцам літаратуры. Вы ўзначальваеце секцыю музыкі ў Саюзе пісьменнікаў Беларусі. Музыка і літаратура сёння, наколькі яны ідуць побач і разам? Як кажуць, першае слова было ад Бога. Вось, і гэта слова, яно ідзе ад душы, ад сэрца. І калі яно ідзе ад душы, ад сэрца, яно находзіць, так сказаць, акампанемент у душы кампазітара, які дабаўляе свае акампанементы музычныя. І калі гэта ўсё з'яўляецца сімбіозам, а сімбіоз яшчэ ў тым, што павінен быць выканаўца. Я хочу вярнуцца і да тых, хто рабіў сапраўднае мастацтва, хто пісаў таленавітыя Владзіміра Карызну, які пісаў цудоўныя песні, вершы, творы, якія адразу клаліся на музыку лёгка. Напэўна, будзе сапраўдным падарункам і вам, і тэлегледачам тэлеканала «Беларусь-3» праект, які якраз такі адрасаваны ўсім прыхільнікам музыкі савецкіх часоў, выканаўцаў, якія сталі легендамі беларускай эстрады. «Беларусь як песня» на нашым тэлеканале з верасня. Сачыце ў эфіры. Вось на ваш погляд, сёння няма вось такіх паэтаў, якія маглі б напісаць сапраўдную песню, якая магла б стаяць на адным узроўні з пералічанымі вамі? Гэтых песень многа, і я ведаю, што у Алеся Бадака іх вельмі шмат, якія гучаць у маладзечнай залы падымаюць. Гэта ў майго сябра і Владзіміра Мазго, і ў Леаніда Пранчака, з якім разам вучыліся на філалагічным факультэце БДУ. Вось вы больш пра творчасць іншых гаворыце. А мне цікава, як падпалкоўнік міліцыі ў адстаўцы стаў паэтам? Гэта, мабыць, той акардэон, які бацька купіў, калі мне было 5 годзікаў. Ён прынёс акардэон зімой, я пайграў, ён чуе, што атрымоўваецца, што па радыё, то і ў мяне. І так я трапіў у мір, у тую краіну фантастычную, такую неверагодна прыгожую, якая называецца мастацтвам, якая называецца песняй, музыкай. Я хацеў бы павіншаваць вас перамогай у творчым конкурсе, прысвечаным 100годдзю міліцыі. Ваша песня перамагла сярод 320 удзельнікаў. Я гэта ўсё прапускаю праз сваё сэрца, як падпалкоўнік міліцыі ў стаўцы. І калі Леонід Захлеўны папрасіў, кажа, Кастуся, чаму не напісаць песню пра міліцыю да 100годдзя? Лена Трашкевіч, моя сябровачка, кажа, Кастусь, давай напішам, вот он много напісала твоих песень лірычных. Я 5 песень напісаў, может быть, за 2 ці 3 вечары. Напісалася, вось Леоніду Константиновичу Захлеўному вельмі спадабалася песня, і Ілья Сельчукоў, з якім мы пасябравалі, вось, і Владзімир Александрович, які таксама праспяваў цудоўна, вось, і другія выканаўцы абразцова-паказальнага аркестра ўнутраных войск МВД, вось.
І якраз моя песня заняла першае месца. Дзякую і творчага вам плёну. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».